терпели в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грехи, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Слава Отцу і Сину, і Духу Святому. Я благословен веку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Марія, безгрішна, росна, зачатая, Молись за нас, кто тебе правду шукає, и за ты грешных, кто добру благочає, особливо за хворих и канающих. о мой Єзу, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от огню пекельна, приведи все души на небо, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Хлеба нашего живётного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Святая Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод Твоего Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь.
Боже, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Я была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молися за нас, кто в тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобой побажає, особливо за хворих і канаючих. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи все души на небо, и да поможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Святая Богородица, в наших потребах не возражай молению нашим, через всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Христос народился. Слава Его! Новоход, спел номер 51.
imienia Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Z wielkiej wierą i wdzięcznością razem z wszystkim Kościołem przeżywają się święta chrztu Pana. Poczem опинуться tam, mianowita na bierezie Jordanu, gdzie Jan Chrzciciel udzielaje chrztu Jezusu Chrystu. Это chrzт nie dla czyszczenia, bo Jezus nie ma grzechu. Это chrzt dla oświadczenia każdej wody. Ту воду, которую так само сегодня будем благословить, которая отрымая моц, освячение, очищение, менавіта дякуючи тому, что колись Христос увайшов у воду Йордана. Сегодня дякуем Богу так само за наш святый хрост, за ту воду, которая колись очистила не телы, але менавіта души наши. И просим сегодня, как мы, дякуючи Божьей ласце, были верными тым обяцанням святого хросту, которые колись склали батьки хростные, а сегодня мы так само их обновим. У этой Евхаристии Божьей милосердности доручаю святой памяти Алексея в 30-й день после смерти, просячи об радость вечного життя у небе. Перепросим доброго Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Помолимся. Усемагутны вечны Божа пасля хрышчэння ў Ярдане, Ты урачыста абвясціў, што Христус, на якога сышоў Дух Святы, гэта Твой Сын умілаваны. Дай просім, каб усыноўленыя Табою і адроджаныя з вады і Духа Святога, заўсёды жылі мы ў Тваёй любові. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Вось слуга мой, якого я підтримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я спаслав духа свайго на яго, і он принесе народам правосуддя. Не буде кричать і не буде ускликать, на вулиці не буде чутно голосу яго. І он не зломить надломленой трястины і не погасить тлеючого кноту. Для правды принесе он правосуддя, не ослабне и не надломится, покуль не установить правосуддя на землі, и наказаў ягоных чакаюць астравы. Я, Пан, покликал у Тебе справедливости, и взял Тебе за руку и сформовал Тебе, и учинил заповетом для людей, святлом для народов, каб Ты открыл вочы сляпым, и з вязницы вывел полонных, з дому зняволення тых, хто живе у темры». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан благословляє свой народ спокоем. Пан благословляє свой народ спокоем. Отдайте Пану сыны Божия, отдайте Пану хвалу и славьте Его могутность, отдайте хвалу имени Ягоному, у святыни прославляйте Пана. Пан благословляет свой народ спокоем. Голос Пана, Пан над водами, Пан над водами великий, голос Пана моцный, голос Пана полный величи. Пан благословляет свой народ спокоем. Загучав Бог величи, і кожну святині Ягоной каже хвала. Пан пробивав над потопом, Пан як водар тривать буде вечно. Пан благословляє свой народ спокоем. Читание книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але у кожным народзе мілы яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва. Ён паслаў сваё слово сынам Ізраэля, абвяшчаючы спакой праз Езуса Хрыста. Ён ёсць панам усіх. Вы ведаеце, што адбывалася ва ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі пасля хросту, які абвесціў Ян. Ведаеце, як Бог памазаў Духам Святым і моцай Езуса з Назарету,
які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх апантаных д'яблам, бо з ім быў Бог. Гэта Слова Божие. Дякуємо вам, Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Раскрылись небесы, и загучал голос Отца. Это Сын мой умилованный, Его слухайте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. U той час, калі народ чакаў, і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстус ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём». І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба. І Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго. І быў голас з неба, які прамовіў: «Ты, Сын мой умілаваны, Цябе упадабаў я». Гэта слова Пана. Раскрыліся нябёсы, і загучаў голас Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, Яго слухайце». Мілаваныя браты і сёстры, свята хросту Пана в особливый способ показывает нам знак воды, который выбирает Бог для того, как повстало жыццё, для того, как падтрымліваць жыццё, для того, как очищать. И так само у сэнсе таким богословским для того, как збавлять людей. Иисус Христос, который приходит на берег реки Иордан, где Ян, уделяя хросту, хоча увайсці у воду. Хоча принять таким чином з одного боку той обряд, который здійсняв Ян Хреститель, так як кожны чоловік не павінен гэтага рабіць, таму што не мае ніякага сэнсу, бо ён без граху. Але менавіта Езус Христос, стоячы на беразе Иордана, асаблівы спосаб прымушае Яна Хрестителя, каб споўніліся пророцтвы, і каб уваходзячы ў ваду, гэтая вада атрымала асаблівую моц. Моц ачышчэння не толькі цела людскога, але перш за ўсё людской душы. Ян Хреститель – гэта той пророк, который ніколі ў жыцці не спаткаў Хрыста. Гэта значыць, спаткаліся яны, калі былі яшчэ ва ўлонні маці, калі Марыя прыходзіць да святой Альжбеты. Памятаем гэтую сцэну, калі на прывітанне Марыі узварухнулася дзіцятка ва ўлонні Альжбеты. Гэта было першае спатканне, падчас хросту другое і апошняе спатканне. Ян Хреститель, пророк у моцы Божага Духа, мае, можна сказаць, такую інструкцыю ад Бога. Рабі сваё, удзяляй хросту, памятаючы аб тым, што ты не з'яўляешся месіяй. Прыйдзе мацнейшы за цябе. І той, над
кім убачыш Божага Духа, той з'яўляецца выбраным, Богам назначаным. Ян Хрысціцель бачыць гэтыя знакі. Ён аб'яўляе усім людзям, вучням сваім, ён паказвае, кажа, гэта ягнё Божае, гэта Божы баранак, гэта Месія, который прыйдзе. Сёння хочам пачуць Яна Хрысціцеля, гэтага сведка веры, і ўбачыць тыя самыя знакі, которые убачыў Ян Хрысціцель, убачыць над сабою. Менавіта так. Сакрамент хросту, які мы прынялі, гэта сакрамент новага жыцця, новага адраджэння. Сёння хочам дзякаваць Пану Богу за тое, што мы хрысціяне, за тое, што мы прынялі, альбо лепей сказаць, атрымалі ад Бога новае імя. Імя, якое мы носім, далі нам бацькі. Імя, якое маем у канфірмацыі, у бежмаванні, самі выбіраем. Але ад хросту мы маем асаблівае імя хрысціянін. Той, который увайшоў, вельмі цесна злучыўся з Хрыстом. Гэта асаблівы дар. Дар, за который заўсёды Богу трэба дзякаваць. Ніхто з нас яго не заслугоўвае. Гэта дар ласкі, который даў нам Пан Бог. Сёння асаблівы час альбо дзень свята, калі трэба зрабіць рахунак сумлення. І што з таго, што ты хрысціянин? Ты, сын мой умілаваны, цябе я ўпадабаю. Гэтыя словы Бога Айца трэба аднесці не толькі да Езуса Хрыста, але можам іх аднесці да сябе. Ці сапраўды, будучы умілаваным сынам, умілаванай дачкою Бога, як хрысціянин, хрысціянка, я падабаюся Богу жыццём сваім, сваімі выбарамі. Гэта тое, што з'яўляецца своеасаблівым дарам, але таксама заданнем. Нелёгка быць хрысціянінам, бо гэта сапраўды ад нас патрабуе увесь час таго самага, што казалі бацькі нашы хросныя, і што сёння кожны з нас кажа: адракацца ад зла, верыць і выбіраць добро. Добро, которое дае Пан Бог, добро, которое Бог у нас умацоўвае. Асаблівым стылем хрысціянскага жыцця з'яўляецца менавіта тое, што паказаў Езус Хрыстус. Атрымаўшы хрост, маліўся. Стыль жыцця поўны малітвы. Гэтым мы павінны, як хрысціяне, адрознівацца ад тых людзей, которые не з'яўляюцца хрысціянамі. Ці заўсёды так ёсць? Ці гэтая малітва з'яўляецца стылем майго жыцця? Такая, а не іншая, што гэта з'яўляецца частка мяне. Не то, што менавіта абавязак, я должен, павінен. Не, я хачу маліцца. Як можна быць хрысціянінам і не маліцца? Далей раскрыліся нябёсы. Чарговы знак, который паказвае нам Бог на беразе Ярдану, але для кожнага з нас раскрыліся нябёсы ў часе нашага хросту. Гэта значыць, Бог паказаў нам дарогу, мэту нашага жыцця. Ці я усведамляю, ці я сапраўды хачу ісці ў гэтыя раскрытыя нябёсы. Ці іду, ці сваімі жыццёвымі выбаранымі пацвярджаю, што маё жыццё ідзе менавіта да неба. Там моя мэта, і там сапраўдная моя айчына. Дух Святы у цялесным выглядзе голуб сышоў на яго. Умацаванне Духам Святым, намашчэнне Духам Святым для Езуса Хрыста было асаблівым дарам, але для нас падчас хросту гэта той момент, калі Дух Святы сыходзіць на кожнага з нас. Важным з'яўляецца тое, ці мы памятаем аб гэтым, ці мы молімся да Духа Святога, ці запрашаем яго, каб сапраўды годна здзяйсняць гэтае пакліканне хрысціянскага жыцця. Трэба лічыць не толькі на свае сілы, што я паспрабую, я пастараюся, запрашаць Божага Духа. Маем свядомасць слабасці, грэшнасці сваёй, не атрымліваецца, міма таго, што часамі хочацца. Адкуль браць сілы? Прасі Божага Духа. Ён умацоўвае, ён прыходзіць, ён напаўняе, тады калі адкрываем свае сэрцы. І ўрэшце, тое, што з'яўляецца найважнейшым, у іншай Евангеліі чытаем, што голас Бога кажа: гэта сын мой умілаваны, яго слухайце. Стыль хрысціянскага жыцця – гэта стыль пастаяннай паслухмянасці Божай волі, Божаму слову, Божым наказам, Божай праўдзе. Тое, што вядзе мяне праз усё маё жыццё.
Каго я слухаюся, як хрысціянін? Ці сябе, свету, можа, моды нейкіх розных ідэалогій, ці слухаюся я Езуса Хрыста, у якога я улучыўся праз сакрамент хросту. Сённяшняе свята – гэта свята ўдзячнасці тым людзям, которые прывялі, ці, лепей сказаць, прынеслі нас да хросту. Бацькам падзякаваць, хростным. Імша перад гэтым была з дзеткамі, пытаўся, ці вы памятаеце, як завуць вашых хростных. На гэта імша, можа, яшчэ больш актуальна, чым мы памятаем, якіх завуць. Можа, памаліцца трэба, падзякаваць, пазваніць, можа, ўжо не жывуць, сапраўды успомніць святой памяццю. Гэта таксама людзі не выпадковыя, вельмі духоўна цесна звязаныя. З іншага боку, мяркую, што большасць з нас гэта таксама мы хросныя, мы хрысцілі, як мы кажам. Адсюль таксама мы наш абавязак, ці я памятаю пра хрэснікаў сваіх. Там перад Богам даваў абяцанне, што буду маліцца, падтрымліваць духоўна гэтае дзіця, которое ўжо, можа, з'яўляецца дарослым чалавекам. І апошняя думка, сённяшняе свята паказвае нам, што Езус Хрыстус менавіта праз гэты факт святого хросту увайшоў у публічнае жыццё, распачаў сваю публічную дзейнасць. Праз 30 гадоў, так як кажа традыцыя, быў схаваны, утаёны там у Назарэце, вёў сваё жыццё. Ніхто пра гэта не ведаў. І вось менавіта ад хросту у Ярдане ён паказваецца публічна, пачынае сваю публічную дзейнасць. Для кожнага з нас гэта таксама асаблівы знак. Нашая вера – гэта не прыватная справа, гэта не маё лічнае дзела. Сёння жывем у свеце, который мае такія тэндэнцыі, каб схаваць веру. Канешне, у дэмакратіі ўсе свабодны, вер, што хочаш, рабі, што хочаш, але у сваім доме, у сваім кутку і са сваёй верай нікуды не вылазь, не паказвайся. Гэта не так. Менавіта сённяшняе свята паказвае нам вельмі моцнае людское права да таго, каб мы веру сваю вызнавалі у прасторы такой менавіта публічна. Гэта не значыць, што трэба яе накідаць іншым людзям, як то там ідэалагізіраваць і так далей. Абсалютна не. Але трэба звярнуць на тыя моманты, калі сапраўды нечым спантанным з'яўляецца ідзем каля крыжа, каля касцёла, каля царквы, і рука цягнецца, каб перажагнацца, зрабіць знак святого хросту. Вельмі важна, гэта ад нас залежыць, насколькі мы маем сілу, адвагу. Не жывем у часах ганення, калі за гэта пасадзяць нас у турму і ці нешта кепска зробіць. Не. Звярніце увагу, вельмі часта мы слабыя, непэўныя, можа, неадважныя, можа, саромеемся. Пытанне чаго? Сёння Хрыстус, который распачынае публічная дзейнасць, вучыць нас, каб мы ў нашай публічнай занятках умелі таксама жыць сваёй веры. Не, як мы кажам, неяк так на паказуху, каб усе бачылі, не. Але ёсць нешта такое нармальнае, спантаннае, натуральнае, што павінна для нас быць знакам таго, што я веруючы чалавек. А для іншых таксама. Гэта тое святло, тая надзея, таксама тая заахвота. Просім сёння добрага Бога, каб гэты дар святого хросту заўсёды быў для нас сапраўдным заданнем, каб мы былі вернымі тым абяцанням, якія за хвіліну разам будзем аднаўляць. Паўстанем цяпер. На пачатку асвяцім ваду. Таксама будзе асвечана вся вада, якую таксама прынеслі, а потым аднавім абяцанне сакраменту святого хроста. Божа, нябачнай моцай, ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення ты падрыхтаваў ваду табой створаную, каб яна выяўляла ласку святого хросту. На пачатку свету твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, ты учыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона,
stał obrazem budучej sупольności achryszczanych. Boże, Twój Syn, achryszczany Janem Chrzcicielem u wodach Jordanu, był namaszczony Duchem Świętym. A kiedy wisiał na krzyży, z jego boku prolila się krew i woda. Пасля swojego zmartwychwstania, on nakazał uczniom: idźcie i nauczajcie się narody, chrzciacie ich u imienia Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uzględź na swój kościół i pożadaj u nim odkryć krynicę Świętego Chrztu. Niechaj ta woda przez Ducha Świętego otrzymaje lasku Twojego jednorodnego Syna, jak człowiek, jaki stworzony na Twoje podobieństwo i przez sakrament Chrztu od brudu wszelakich grzechów obmyty, odrodził się z wody i Ducha Świętego do nowego życia Dzieciaci Bożego. Prosim Ciebie, Panie, przez Syna swojego daj tej wodzie moc Ducha Świętego, jak u всех, kto przez Chrzest pochowany razem z Chrystusem śmierć, u nim tak samo powstali do nowego życia, jaki z Tobą żyje i wладарить w jedności Ducha Świętego, Bóg przez usie wieki wieczny. Amen. U sakramencie Chrztu nasi батьки chrzestne składali przed Kościołem swoje obiecania. Тому теперь odnowimy te obiecania, jak my, świadomie i dobrowolnie przeżywali godne to imię chrześcijanów. Pytają się każdego z Was, czy wyrakacie się grzechu, aby żyć u swobodzie dzieci Bożych? Czy wyrakacie się всего, co wiedzie do zła, aby grzech nie panował nad Wami? Czy wyrakacie się satany, głównej przyczyny grzechu? Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Dziewy Maryi, zamучonego i pochowanego, jaki u was z pomierłych i siedzi praworucz Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół katolicki, jedność świętych, odpuszczenie grzechów, uwoskrzeszenie ciała i życie wieczne? Это nasza wiara. Это wiara Kościoła, wyznawać jaką nasz honor u Jezusie Chryście, Panu naszym. Amen. Спел номер 179. Ojca Niebiesnego, jaki przez Syna objawił nam swoją любовь i uczynił nas swoimi usynowionymi dziećmi, skierujemy nasze prośby. Молимся за повсюдный костел, каб он тешился новыми шматликими вызнавцами. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всех людей, каб у Иисусе Христе яны признали Божьего Сына. Тебе просим. Вислухай нас, Пане.
Молімся за охрещених, каб Дух Святий розвивав у їх отримане у Христі Божие дари. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлих, особливим чином за Алексея у 30-й день після смерті, каб яны отримали обіцяне подчас хросту вічне життя у Володарстві Небесному. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас самих, каб ми сапраўды былі умілованими дітьми Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Божа, прыймі пакорныя просьбы, якія мы да Цябе ўзносім, пра як Твае усыноўленыя дзеці, праз Хрыста, Пана нашага. Амén. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костолу Святому. Боже наш Ойче, прийми гэтыя дары, якія прыносім на ушанаванне аб'яўлення Твайго умілаванага Сына. З ласки Твоей нехай пераменяцца яны ў ахвяру Христа, які пожадаў змыць грахи свету, які жыве і валадарыць на веки вечныя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. У гору серце. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў цудоўных знаках на Ярдане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба,
каб мы поверили, что Твое Слово пробывае сярод людей. Духом Святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Христа, Твайго слугу, алеем радасці, і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку убогім. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Аляксея, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост, падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Янам Хрысціцелем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе
праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать Божьими детьми, тому полные удячности осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пanie, zbaw nas od всякого złego. Daj łaskawa supokój u dni nasze. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Я не рада, так Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Вось той, про кого казаў Ян. Я бачыў яго і засведчыў, што ён Сын Божий. Спел номер 153.
место. Придите, да спалцы, верный я соспевал. Придите, да яслям я обретем. Царь народился, за Руси створением. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Бог наш от Бога, як святло з'явився, і пани у лоні носила Його. Народився, а не утворився. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. І прощать за зоркой, мудрецы з усходу, з поклоном дары все складають йому. Золото смирно і духмяний вода, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спевайте, сусветкой почует хваление Христу. Слава Господна на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Покинувши стада, пастушки в покоры стражають за містом, яким Божий син. Ми поспішаймо за таким узором, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Предвечного Бога, свят с предвечным Божий, схованного в теле полога дитя. Бедно сповиты, не у отца миты, приди
Молимся. Милосердный Отче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими, и сапраўды были ими, праз Христа Пана нашего. Послухайте объявы Криласка. Дорогие парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву. Дякую вам за складені ахвяраванні, так само за всіляку оказану допомогу за ваше служення. Дякуємо так само за ахвяраванні, складені на потребу будови нашого костьола. На гэтым тыдні у літургії костьола успамін святого Антонія Абата ён будзе у пятніцу 17 студзеня. Вельмі сардэчна дзякуем сем'ям, якія ўжо прынялі нас па калядзе, дзякуем за супольную малітву, за дзяленне жыццём, за складзеныя ахвяраванні, дары, пачастункі. Вельмі сардэчна дзякуем. Кожная сям'я, якая жадае прыняць святара ў свой дом, можа запісацца на адпаведны дзень і час у тым адмысловым сшытку, который там ляжыць на століку, выходзячы з капліцы. Будем мы яшчэ калядаваць да канца студзеня, часу яшчэ ёсць, але просім таксама не адкладваць ужо на сам канец. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую імшу можна запісаць у сшытку, а ў кожную сераду мы молімся да святога Юзафа, асабліва дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. У нядзелю 19 студзеня адбудзецца ў нашай парафіі 8-й парафіяльны баль усіх святых. Сёлетняя тэма балю «Надзея нас не падвядзе і да неба давядзе». Месцам правядзення будзе касцёл Маці Божай Буслаўскай, а пачатак 19 студзеня о 15 гадзіне. Ужо ад 14 гадзіне будзе адкрыта рэгістрацыя удзельнікаў. Для ўдзелу трэба выбраць святога, падабраць адпаведны касцюм і просім таксама запісацца на баль. У сёстраў можна гэта зрабіць альбо таксама па спасылцы, якую можна знайсці на нашай старонцы, інтэрнэт-старонцы. Для гэтай падзеі таксама будзе прымеркаваны конкурс малюнкаў для дзяцей і моладзі. Надзея ў маім жыцці. Фармат малюнкаў А3, неабходна падпісаць імя, прозвішча і ўзрост, а таксама дадаць кароткае апісанне малюнка і што стала крыніцай натхнення. Свае работы трэба аддаць сёстрам альбо святарам да 15 студзеня. Вынікі будуць абвешчаны падчас балю. Калядная сустрэча працаўнікоў службы аховы здароўя адбудзецца 21 студзеня о 18:30 гадзіне у катэдральным касцёле. Вельмі сардэчна запрашаем. 26 студня, гэта яшчэ праз некалькі тыдняў, у нядзелю Божага Слова, запрашаем усіх ахвотных да ўдзелу ў 3-м мінскім біблійным марафоне. Сутнасць гэтай акцыі заключаецца ў тым, што кожны, хто зарэгістрыруецца, кожны ўдзельнік, атрымае онлайн раздзел са святога пісання, который трэба будзе самастойна ў гэты дзень прачытаць. Такая ідэя, каб у гэты адзін дзень, у нядзелю Слова Божага, мы прачыталі як найбольш Біблій. І таму сардэчна запрашаю, заахвочваю, гэтая форма да рэгістрацыі можна таксама знайсці яе на нашай старонцы інтэрнетовай альбо таксама на каталіцкіх нашых сайтах. Гэта ўсе аб'явы, усім вам, дарагія браты і сёстры, асабліва тым, хто святкуе дзень нараджэння свае імініны, святы на гэтым тыдні, найлепшыя пажаданні складаем, няхай добры Бог напаўняе вас сваім благаслаўленнем, сілы вам дае патрэбныя ласкі, а таксама супакой у сэрцах, у сем'ях вашых. Хай Маці Божая беражэ нас ад усялякага зла і будзе заўсёды для нас такой пуцяводнай зоркай Маці надзеі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духом твоїм. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуємо Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Бережи нас у змаганні. Будь нам обороною. Супраць спакусаў і паспаць злога духа. Покорно просим. Няхай яго знішчыць Пан Бог. А ты, князю войска небеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія нас благодушнуюць па свеце. Амин.
Najświętejsze serce Jezusa, Zmiłuйся над нами. беззаганне серце Марії, Будь нашим порятунком. святий Архангеле Михайле, Молися за нас. Спел номер 159.